Вітаю, сябры! С вами гаспадарыня Мар'янна, гаспадар Олег. Прывітанне. Сёння 2 траўня 24 году, і мы знаходзімся, як вы ўжо маглі здагадацца, у нейкім цікавым будынку. Дзе ж мы знаходзімся, скажы? Касцёл Святого Казіміра. Так. У Вільні, у касцёле Святого Казіміра, каля ратушы і ратушнай плошчы. Сёння мы прыйшлі сюды і чакаем канцэрт арганнай музыкі. Мы даведаліся, што тут будзе гэты канцэрт, уваход свабодны, пачатак у 18:30, і мы чакаем, прыйшлі загадзя, занялі месцы, і я хачу зняць, наколькі я ведаю, чытала, што у канцэрце будуць произведения Баха. Творы. Творы, да, я забыла гэтае слово, творы. Иоганна Себастьяна Баха. Это того, кого я ведаю. Остатніх было па-літоўскіх прозвішча напісана, і я не памятаю. Але, конечно, тыя кампазітары, які пісалі для аргана, для арганнай музыкі. І я спадзяюся, што і нам спадабаецца, і вам спадабаецца, і сама музыка. Конечно, в такім цудоўным будынку. І я лічу, што вось калі такія будынкі выкарыстоўваюцца для канцэртаў, напрыклад, арганнай музыкі, тут вельмі добрая акустыка, то мне гэта вельмі падабаецца. І так, чакаем канцэрт. Будынак 18 стагоддзя. Будынак 18 стагоддзя. Чакаем.
так, сябры, вы праслухалі гэты канцэрт арганнай музыкі, і я вельмі спадзяюся, што вам спадабалася, як і нам. Табе спадабалася? Вельмі. Так. Там от органісти ходять. Твоє. Ну что? Браво, да, браво. Лабеячу. Ой, так цудоўна, што і шмат, не было шмат людзей, спакойна, сидзелі, шмат вы бачылі свабодных месцаў. І вось, бачыце, за намі вось там арган, так? І там нават... На другім ярусе. На другім ярусе. Ну, так звычайна, звычайна. Ось такі канцэрты мне вельмі падабаюцца. Ну, Бах, вот першае, это был Бах. І мне... Там сучасныя былі. І мне ўсё ж такі Бах самы лепшы падабаецца вот выкананні аргана. Калісьці я была в оперным адзескім тэатры з маці і сястрой. Менавіта на канцэрце арганнай музыкі. Уяўляеце, в адзескім оперным тэатры. І я там таксама, мне Бах так падабаўся. І зараз. Там зараз па ім бомбы ляцяць. Зараз, да, на жаль. Ну, вот я сёння падтрымку адзескага опернага, якой памятаю дагэтуль. Ну, ўсё, вялікі дзякуй, паважаныя сябры. І да наступных сустрэч.